Беларускае радио. Першы нацыянальны канал. У Беларусі поўнач. Нацыянальны канал. Вашы вазе навіны ў студыі Ольга Сямашка. Вітаю. Сёння апошні дзень масленічнага тыдня. Народныя провады зімы пройдуць ва ўсіх рэгіёнах Беларусі. Па традыцыі завершацца яны спальваннем чучала зімы. Мінчан сёння чакаюць у сталічных парках. У парку імя Горкага пакажуць, як забаўляліся падчас масленіцы нашыя продкі. Увечары тут будуць хаваць дзеда. Гэты рытуал спальвання чучала старога, які сімвалізуе ўсё дрэннае ў жыцці. У парку Чалюскінцаў у гэтыя дні прадказваюць лёс казачныя персанажы, а ў парку культуры і адпачынку імя 50-годзя вялікага кастрычніка не толькі праводзяць зіму, але і будуць гукаць вясну.
Сёння на масленіцу запрашае беларускі дзяржаўны музей народнай архітэктуры і побыту, што пад Мінскам. Наведвальнікаў чакаюць народныя песні і танцы, масленічны гандаль, кірмашовы тэатр, гульні ад бабкі Параскі, забавы ля масленічнага слупа, цяганне калодкі, конкурс на лепшую масленічную ляльку, рытуальнае спальванне пудзіла Марыны, магічны карагод і іншыя забавы. І яшчэ арганізатары раяць прыносіць старыя рэчы, каб спаліць іх на вогнішчы, і такім чынам пазбавіцца ад праблем і турбот. Музей старажытных народных рамёстваў і тэхналогіі дудуткі сёння таксама адзначае масленіцу. На гэты дзень запланавана цікавая культурна-забаўляльная праграма з рыцарскімі баямі, спальваннем.